Сябры, прывітання. Як заўсёды на гэтым YouTube-канале мы разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце. І ўжо складваецца пэўная традыцыя, што на гэтым канале гавару не толькі я, але даецца голас яшчэ іншым хрысціянам. І з гэтай нагоды я вельмі рады, што сёння магу паразмаўляць з Вітаўтам Сіўчыкам. Напэўна, той, хто глядзіць Белсат, ведае гэты твар. Скажу так, таму што спадар Вітаўт, між іншым, з'яўляецца і тэлевядоўцам на гэтым вось канале. Вітаю, спадар Вітаўт. Вітаю, ксёндз Вячаслаў, і дзякую перадусім за такую магчымасць быць госцем вашага YouTube-каналу. Гэта вельмі прыемна. Дзякуй. Вітаўт, скажыце, калі ласка, вядома, што вы хрысціянін. Ці маглі б падзяліцца тым, якім чынам Бог дазволіў вам у гэтым свеце стаць веруючым чалавекам? Справа была вельмі, насамрэч, цікавая. Мае бацькі грэка-каталікі. Але тут, і дзякуючы менавіта маім бацькам, я і сам стаўся хрысціянінам. Яны мяне проста выхоўвалі у гэтай каталіцкай веры. Маці давяла да грэка-каталіцкай парафіі. Я таксама быў, часта хадзіў і ў рыма-каталіцкую парафію адначасова ў два абрады. Але і тут перадусім падзяка маім бацькам, маёй маме і іншым людзям, якія мяне фармавалі. Тут няма маёй заслугі, што я хрысціянін. Аднак вось гэта сама гісторыя маіх бацькоў, сапраўды дастаткова, можа, нетыповая. Справа ў тым, што мая мама, калі ўжо ляснуў Савецкі Саюз у 91 годзе, яна, паколькі не была ахрышчаная з дзяцінства, то пахрысцілася ўжо ў свядомым узросце і пахрысцілася ў праваслаўе ў 91 годзе. І калі мае бацькі вырашылі пабрацца шлюбам, то маці вельмі так настаяла, каб гэта быў менавіта шлюб не нейкі свецкі, але менавіта такі царкоўны, шлюб благословлены Богам. А тата, у сваю чаргу, паколькі ён таксама, як і мая мама, яны зрэшты там пазнаёміліся ў Беларускім народным фронце, былі такімі патрыётамі Беларусі. І тата вельмі хацеў, каб калі гэта будзе царкоўны шлюб, каб гэта было менавіта ў грэка-каталіцкай канфесіі, а не ў нейкай іншай. І менавіта такім чынам мае бацькі, мой тата тады пахрысціўся ў грэка-каталіцтва, і мае бацькі ўзялі шлюб у грэка-каталіцкай парафіі. Зрэшты, менавіта такім чынам і можна сказаць, што і я стаў хрысціянінам з выхавання. Гісторыя, скажу я, такая класічная беларуская, карані перамешаныя. Тут ёсць і штосьці ад праваслаўных, штосьці ад католікаў. Безумоўна, ёсць прысутныя і дух пэўнага бязбожніцтва ў свой час. Але я бачу, што Бог даў вам веру. І сёння вы сапраўдны хрысціянін, католік, і, думаю, ганарыцеся тым, што Бог даў вам такую веру. Я сапраўды ганаруся тым, што я каталік, і намагаюся, як на кожны хрысціянін, які верыць у Бога, намагаецца жыць як хрысціянін. Аднак памятаем, як у Бібліі сказана, што каму больш дадзена, з таго больш спытаюць. І я таксама ўсведамляю, што мне сапраўды шмат дадзена. Мне вельмі шмат рэчаў, вельмі шмат ведаў. Нават у пэўнай ступені і вера была дадзена проста, вось так, ад маіх бацькоў, ад майго атачэння, ад таго, у якім асяроддзі я рос, ад таго, як я часта бываў у касцёле. Гэта ўсё было дадзена мне, вось так, можна сказаць, адчуваю, што гэта было дадзена звыш, і памятаем, што вера — гэта таксама дар Божы. Гэта не тое, што ад чалавека залежыць. І вось тое, што ад чалавека сапраўды залежыць, гэта тое, што ён з гэтым дарам робіць. Ці ён спрабуе неяк у сваім жыцці гэта прымяніць, ці толькі застаецца вось так, можа, дэкларатыўна хрысціянінам. Наколькі я ведаю, у свой час, будучы яшчэ маладым хлопчуком, вы былі таксама міністрантам. Гэта праўда? Гэта праўда. Больш таго, быў міністрантам. Зрэшты, зараз час ад часу застаюся. Тут у Варшаве часам маем таксама беларускую імшу на беларускай мове. Міністрант — гэта той, хто служыць падчас літургіі каля алтара. Калі бачылі ў касцёлах каталіцкіх вось такіх хлопцаў і мужчын, альбо нават і дзяўчат у белым адзенні, ведаеце, гэта міністранты. Яны блізка алтара. І ў свой час спадар Вітаўт быў таксама міністрантам.
І цікаве таксама, што вось слова міністрант, яно падобна на слова міністр. І зрэшты мае тое самае паходжанне з латыні, бо міністр гэта як слуга. Так. І тут таксама міністрант той, хто служыць пры алтары. Магу дадаць, што я міністрант бірытуаліст, то бок у двух абрадах, бо я быў таксама і ў грэка-каталіцкай парафіі міністрантам, панамар у грэцкай традыцыі, такой усходняй традыцыі, і міністрантам у рыма-каталіцкай, бо вось у чырвоным касцёле, куды я хадзіў менавіта ў дзве парафіі, як бы ведаў абодва абрады, з дзяцінства быў далучаны да абодвух абрадаў. Ну вось такім чынам так было. І тут падыходзім, я б сказаў бы, да вельмі важнага пытання. Хрысціянін, католік, міністрант у мінулым і цяперашні таксама. Практыкуючы веру сваю, ганарыцца верай. І разам з тым працуе на такім тэлеканале, як Белсат. А мы ведаем, што гэта не просты канал, гэта той канал, які распаўсюджвае экстрэмісцкія матэрыялы. І з гэтай нагоды пытанне проста з мосту. Вы экстрэміст? Безумоўна, бо у часы дыктатуры казаць праўду гэта экстрэмізм. У часы хлусні, у часы бязвер'я, цемры, нейкай безнадзейнасці, апатыі, тое, што нас спрабуюць навязаць, тыя, хто ўтрымоўвае ўладу ў Беларусі. Калі ты кажаш праўду, ты экстрэміст. Калі ты кажаш, што на выбарах трэба лічыць галасы, калі ты кажаш пра тое, што нельга прымяняць гвалт да людзей, што нельга проста так з людзей, увогуле нельга з людзей здзекавацца, нельга людзей саджаць у вязніцы. Гэта ўсё для іх экстрэмізм. І калі ты кажаш, што людзі, якія дапусціліся гвалту, людзі, якія парушылі закон, павінны адказваць паводле заканадаўства, павінны самыя быць на лаве падсудных. Для іх гэта таксама экстрэмізм, абраза, паклёп і гэтак далей. А экстрэмістам заробкі плацяць, напэўна, мешкамі грошы даюць? Пэўна, як бы. Прызнавайцеся. Так, вось акурат некалькі мяшкоў тут цяжка заходзіў да ксяндза, бо цяжка было праз дзверы прабіцца, аж распірае ад грошай. Сабры, няма такога. Гэта ўсё жарты, безумоўна. Ніхто мешкамі, вось такім экстрэмістам умоўным у двухкосе грошы мешкамі не плоціць. Калі заробак і атрымоўваюць, усё легальна, плоціць падаткі, усё празрыста. У гэтым экстрэмізму сапраўды ніякага няма. Трэба мяняць нам паняцце. Не можа быць экстрэмістам той, хто гаворыць праўду. Хрысціянін не экстрэміст. Экстрэмісты тыя, хто гэтыя паняцці мэтанакіравана хочуць блытаць. Але мы вернемся да касцёла, бо мяне таксама гэта вельмі моцна цікавіць. І ведаеце, Вітаўт, калі я так думаў, пра што я яшчэ спытаюся у вас, калі рыхтаваўся да размовы, я прыгадаў вашы выказванні, якія вы прамовілі гады 3 таму назад. Уяўляеце, як далёка я сягаю. Вось, калі аднойчы у Фейсбуку я спытаўся пра тое, якія пытанні ёсць у касцёле і праблемы это важныя. Да, вось вы тады адказалі, я цытую вашы словы. Слабая сувязь навучання з рэальнымі выклікамі беларускай рэчаіснасці, уцёкі ад нашых рэаліяў. Можна 100 разоў крытыкаваць секулярызм заходняй Еўропы і слушна, толькі які нам ад гэтага спажытак, калі ў нас ёсць БРСМаўцы, міністранты, а моладзевыя пілігрымкі ў замежжа становяцца пад бальшавіцкі чырвона-зялёны штандар. Апошнім часам гэта пачалі выпраўляць, што не можа не цешыць. Вось так досыць крытычна вы выказаліся пра касцёл, зрабілі заўвагі пэўныя. Ці штосьці з таго часу памянялася? Мінула крыху ж. Мне здаецца, што змянілася вельмі шмат, таксама як увогуле сітуацыя ва ўсім нашым беларускім грамадстве змянілася, што людзі пачалі больш увогуле задумвацца, у якой краіне жывуць, за што яны адказваюць, пад якімі сімваламі яны выступаюць, таксама думаюць пра будучыню, пра тое, што вось мы ўсе грамадзяне нашай краіны і мы адказныя за нашу краіну. Таксама у гэтым сэнсе і касцёл, і наша каталіцкая супольнасць таксама эвалюцыянуе. Больш таго, мне здаецца, што менавіта наша каталіцкая супольнасць
тут яшчэ адзін пункцік, каб ганарыцца тым, што я каталік, яна ў фарватары гэтых зменаў у Беларусі. Таму што менавіта вось наш маральны такі фундамент гэтых маральных каштоўнасцяў прымушае нас не хлусіць, прымушае нас не апраўдваць гвалт, прымушае нас памятаць, што няма іншага Бога апрача мяне, і што ніякі начальнік, самадур не можа быць вышэйшы за Божыя запаведзі, не можа быць вышэйшы за павагу да кожнага чалавека. І гэта ўсё змушае нас, беларусаў, каталікоў, грамадзянаў Беларусі, быць зноў-такі, як то кажуць, на перадавой вось гэтага у двукосях экстрэмізму, змагання за праўду ў нашай краіне. Мне падаецца, што вы прамаўляеце так праведна, як не кожны ксёндз у Беларусі так прамаўляе, абвяшчаючы сацыяльнае вучэнне касцёла. Ну, але гэта таксама цешыць, што у нас хрысціяне маюць свой узровень каталікі. Скажыце, вось вы тады крытычна падышлі да касцёла. Як вы думаеце, ці ёсць сэнс католікам крытыкаваць касцёл? Мне здаецца, што крытыка ўвогуле неабходная як такая. Іншая справа, што гэта заўсёды трэба рабіць з любоўю і павагай. Увогуле, мяне так трошкі таксама яшчэ вучылі ў дзяцінстве пра тое, што вось там людзі любяць увогуле абмеркаваць духоўных асобаў, любяць там часам нейкія паклёпы. І трэба і часам увогуле, ну, на жаль, ведаем, што святары таксама, напрыклад, людзі, біскупы таксама людзі. Але тое, чаго мяне, напрыклад, вучылі ў дзяцінстве, памятаю, што вось за табой там за кожным свецкім ходзіць умоўна адзін чорт, а за святаром, за духоўнай асобай 7 чортаў. І ім патрэбна наша падтрымка свецкіх, ім патрэбна наша малітва. Яны павінны пачувацца, што вось паства заўсёды стане гарой за свайго святара, што дыяцэзія стане гарой за свайго біскупа. І пра гэта трэба памятаць. І заўсёды таксама трэба памятаць пра ўсё ж такі аўтарытэт святара. Таму што святар — гэта чалавек, які б, можа, нават такіх бы поглядаў ён не быў, можа быць, нават з якімі б рэчамі мы з ім не згаджаліся па-людску. Святар — гэта чалавек, кансакраваная асоба, у руках якога хлеб і віно перамяняюцца ў цела і кроў Хрыста. Гэта чалавек, які мае магчымасць спраўляць гэтыя сакраменты, мае гэтую сувязь, пачынаючы ад нашага Пана Езуса Хрыста, праз апосталаў. І пра гэта трэба памятаць. Аднак гэта не азначае, што мы заўсёды павінны ва ўсім маўчаць, ва ўсім згаджацца і бескрытычна ўсё прымаць. Таму што мне здаецца, што не на тое Пан Бог даў нам кожнаму розум для таго, каб мы бескрытычна абсолютна ўсё прымалі. Хоць, канешне, пэўны ўзровень дысцыпліны і пэўны ўзровень субардынацыі павінен таксама быць. І зрэшты мы гэта бачым у каталіцкім касцёле, што мы як каталікі маем вось гэту іерархію, пачынаючы ад святароў, скончваючы папам рымскім. І мне здаецца, што вось гэты пэўны баланс, гэта баланс такога парадку і баланс таксама любові, розуму, гэта вось акурат пра каталіцкі касцёл. Ну вось, і мне падаецца, што вельмі важна тое, калі мы крытыкуем касцёл, каб заставалася любоў да яго. Што тычыцца мяне асабіста, то я касцёл люблю, і таму у сувязі з тым, што маю гэту любоў да касцёла, і таму я гэты касцёл таксама крытыкую дзеля таго, каб ён, таму што гэты касцёл — гэта мы людзі, гэта вось мы людзі, вось гэты гаспадар Вітаўт, вось гэта як ксёндз. Мы таксама людзі грэшныя, але мы пакліканыя быць лепшымі. А калі мы людзі, то патрабуем таксама крытыкі. І, напрыклад, я не цураюся таго, калі мяне крытыкуюць, калі ласка, крытыкуйце, але абураюся тады, калі хтосьці спрабуе крытыкаваць Евангелле альбо тыя праўды, якія Евангелле абвяшчае. Безумоўна, калі касцёл любіш, калі яго таксама з любові пра яго дбаеш і нейкім чынам крыху нават крытыкуеш, то задумваешся над тым, ці ганарыся ты сваім касцёлам ці не. Ну і хацеў бы таксама спытацца, вось скажыце, калі вы за мінулы год ганарыліся тым, што прыналежыце да касцёла каталіцкага, а калі вось усё ж такі былі расчараваны касцёлам? Зноў, калі мы кажам пра касцёл, пра інстытуцыю людзей, бо памятаем, што касцёл таксама мае значна большае вымярэнне, як містычнае цела Езуса Хрыста. Мы ўсе як бы разам
разам з Богам застаемся, але калі мы кажам менавіта пра касцёл як інстытуцыю і зноў-такі пытанне гонару гэта таксама пытанне, як нас успрымаюць, напрыклад, людзі з-паза касцёлу. У Беларусі ведаем, што каталікі гэта не большасць насельніцтва. І тое, вось да чаго касцёл пакліканы, гэта вось да абвяшчэння праўды. Кожны раз, калі я бачыў, як бескампрамісна біскупы, святары, свецкія каталікі бескампрамісна ставалі ў абарону праўды, гэта і кампанія «Католік не фальсіфікуе», гэта і звароты арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча і біскупа Юрыя Касабуцкага, заявы наконт гвалту ў нашай краіне, фальсіфікацыі выбараў, заява таксама біскупа Юрыя пра нашыя нацыянальныя сімвалы. Вось кожны раз, канешне, гэта распірае такі гонар, што вось так і хочацца сказаць, так, што ну, вось спадарства не каталікі, паглядзіце, якія мы, паглядзіце, далучайцеся да нас, бачыце, што вось мы не цураемся, нават наша іерархі не цураюцца ў самы складаны час сказаць слова праўды. Што тычыцца момантаў, калі, можа быць, так было, ну, неякавата, непрыемна, зноў-такі, гэта сітуацыя адваротная. Тут трэба прызнаць, што найбольшы, напэўна, такі момант летась, які быў непрыемны, хоць гэта не датычыць непасрэдна менавіта умоўна беларускага касцёлу, але ўсё ж такі мы ўсе каталікі, і каталік гэта католікас гэта паўсюдны з грэцкай мовы, а значыць касцёл паўсюдны. Напрыклад, як сябе паводзіў арцыбіскуп Антыёзіч Нунцый, калі піў шампанскае з Лукашэнкам, гэта быў, напэўна, момант найвялікшай ганьбы. Для мяне, я проста не мог на гэта ўсё глядзець. Я, ну, з мае вучобы я скончыў магістратуру, звязаную акурат з міжнароднымі адносінамі, у нас быў курс дыпламатыі. Я разумею, што часам нават, што трэба размаўляць з ворагам, трэба нават часам нейкія і жэсты ворагу паказаць, каб дабіцца нечага лепшага, нечага большага свайго. Але ўсё ж такі тады, калі каталікоў, беларусаў мучылі ў засценках, акурат праз некалькі дзён пасля таго, як Нунцый шампанскае падымаў з Лукашэнкам, забілі Рамана Бандарэнку, і тут на камеру, што ўсё вот так выдатна, ўсё супер, там, тыя, хто ўтрымоўваў уладу, плююць нам у твар, а ўзамен гэтага мы не адчуваем. Вось тады, шчыра скажу, і гэта не толькі маё меркаванне, але многіх маіх братоў веры, што тады нам здавалася, што апостальская сталіца зусім не разумее, што адбываецца ў нашай краіне, і як быццам бы зусім не падтрымлівае нас, вось, у гэтым змаганні за праўду. Такія былі думкі, прынамсі на ўзроўні эмоцыяў. Ну, гэта, безумоўна, вельмі цяжкая тэма. Хацелася б гэтае пытанне беспасрэдна задаць Нунцыю. Як ён бы патлумачыў бы гэты крок? Я ў сваю чаргу прыгадаю толькі тое, што сапраўды Ватыкан ёсць універсальны, што адзін Нунцый п'е шампанскае з Лукашэнкам, іншы Нунцый, напрыклад, у Францыі піў віно з Ціханаўскай. Ну, Ватыкан ёсць універсальным, хіба што гэта пэўная палітыка, ну і Ватыкан, напэўна, займаецца таксама палітыкай. Ну, такі свет, і жывем мы ў ім. Так, абсолютно згодны з вами, Ойча, і часам гэтыя ўсе рэчы, звязаныя з дыпламатыяй, бываюць вельмі невідавочнымі. Так, але вось пытанне такое, ці хрысціянін, так насамрэч, ён павінен займацца палітыкай у гэтым свеце, ці не? Пытанне, што мы разумеем пад палітыкай. Ёсць як бы два скрайнія такія тлумачэнні. Адно тлумачэнне палітыка як змаганне за ўладу, а другое тлумачэнне палітыка ад грэцкага поліс, то бок горад, то бок гарадская справа, агульная справа, проста справа агульная. Бо кожны чалавек мае справы індывідуальныя, мае справы сямейныя і мае справы там у сваёй супольнасці, гораду, краіны, еўрапейскай супольнасці, калі, напрыклад, развяз, скажам, і гэтак далей. І, ну, сацыяльнае вучэнне касцёла нас заклікае, што мы павінны ўдзельнічаць у грамадскім жыцці. Таму што, напрыклад, у нармальных умовах, калі ёсць рэспубліка, калі ёсць выбары ўлады і кожны голас лічыцца, то, на маю думку, вельмі добра, калі каталікі ідуць і галасуюць, напрыклад, за партыі, якія выступаюць менавіта за каталіцкія каштоўнасці, калі яны там за, напрыклад, выступаюць за абарону кожнага жыцця пачатага і гэтак далей. І абсалютна відавочна для мяне, што хрысціяне, чытаем зноў-такі ў Бібліі пра тое, што светач не ставяць пад пасудзіну, светач не хаваюць. І для мяне вось гэтая логіка, што вось палітыка брудная справа,
гразное дело, не лезьте туды, нічого не трэба, хто пойдзе ў палітыку, стане там грэшнікам і так далей. Для мяне гэта трошки абсурдна гучыць. Я ўспрымаю палітыку хутчэй як менавіта агульную справу і пытанне адказнасці. Ці мы маем права зракацца адказнасці, якую Бог нам даў? Ну, калі мы нарадзіліся ў Беларусі, калі мы ў сваім народзе нарадзіліся тут у Еўропе, то незразумела, чаму мы павінны выракацца. Ведаем, што таксама для кожнага чалавека ёсць сваё пакліканне. Ёсць людзі і святыя, ведам, пустэльнікі, які ўвогуле сыходзілі ад грамадства, увогуле сыходзілі і станавіліся святымі і збавілі сваю душу. Безумоўна. Але ці гэта шлях для кожнага? Мне здаецца, што ўсё ж такі, калі мы кажам пра большую частку хрысціянаў, то хрысціянін, ён як бы не можа жыць, хрысціянін, ён не можа жыць у, ведаеце, такой не можа жыць у такой ізаляцыі і не можа жыць у грамадстве, дакладней без грамадства. Памятаем, што таксама вера без учынкаў мёртвая, таксама так казаў апостол Павел. І гэта значыць, што мы пакліканыя да таго, да пашырэння дабра. Калі мы зноў вяртаемся да вызначэння таго, што палітыка гэта агульная справа, гэта справа грамадства, то мне здаецца, што менавіта гэта ёсць у... Ну, як гэта абсурдна не гучыць, можа для кагосьці дзіка, але ў нейкай ступені нават пакліканне хрысціяніна. Безумоўна. Я думаю, што гэтыя тэхнічныя памехі, якія адбыліся, гэта ёсць вось такія справы сатаны. Чаму? Вось это патлумачу, таму што ў Святым Пісанні няма ні слова аб тым, што палітыка гэта брудная справа. Чалавек, які паўтарае гэтыя словы, напэўна, ён натхнёны духам сатаны. Вось сатане гэта на карысць, каб добрыя людзі не займаліся палітыкай, і тады робіцца ў гэтым свеце вэрхал. А я думаю, што ўсё ж такі праз палітыку можна сапраўды рэалізаваць сваю любоў максімальна да гэтага свету. І тут выбачаць адна рамарка можа таксама, бо гэта таксама пэўная такая, ну, пэўна, бывае дылема таксама і для мяне. І пытанне зноў-такі, калі мы ідзем у нейкія грамадскія справы, каб мы не занядбоўвалі індывідуальныя, бо памятаем 4-е прыказанне шануй бацьку і маці сваю. Калі ты не будзеш шанаваць там, ну, калі табе не будзе ставаць часу на тое, каб там будзеш занядбоўваць свае сямейныя абавязкі, але будзеш займацца нейкімі грамадскімі справамі, таксама гэта не тое, што патрэбна. Але зноў-такі вось у гэтым такім балансе, такім, можа, Божым балансе я бачу вось гэтае разуменне, што павінны рабіць хрысціянін у грамадстве. Вітаўт, вы ўжо даўжэйшы час жывеце ў Польшчы. Колькі гадоў? Практычна 9 гадоў. 9 гадоў. Ці вы збіраецеся вярнуцца на Беларусь? Справа ў тым, што я калі сюды ехаў, я быў упэўнены, што еду часова. То бок я думаю, што я прыеду сюды, пасля ліцэя БДУ скончу адукацыю тут у Варшаве і спакойна сабе вярнуся да хаты. На жаль, тыя абставіны, якія зараз ёсць, я пакуль апошні раз быў у Беларусі ў жніўні 2020 году, акурат прыязджаў тады на пратэст. І пакуль што, на жаль, не маю магчымасці вярнуцца. Але сапраўды хацеў бы, таму што ўсё ж такі гэта мая радзіма, гэта мая краіна, і я разумею, што хацелася б ўсё ж такі дапамагчы і свайму народу, сваім радакам, як кажуць палякі, і менавіта спрычыніцца да новай Беларусі. Зрэшты, тое, што я цяпер маю магчымасць нават тут жывучы ў Польшчы збольшага, бо да 2020 году я досыць часта ездзіў у Беларусь, таксама працаваў, у тым ліку для Белсату, для радыёрацыі ў Беларусі працаваў. Але цяпер не езджу, і ўсё роўна, мне прыемна, што нават будучы за мяжою, я ўсё ж такі застаюся у такой працы увесь час у кантакце з Беларусю, што я увесь час у кантакце з беларускім грамадствам, увесь час таксама па сутнасці, ну, тое, што займае маю галаву, гэта агульна-беларускія гэтыя грамадскія праблемы, і увесь час таксама думкі пра тое, як ўсё ж такі людзям дапамагчы, паказаць інфармацыю, што адбываецца ў нашай краіне. Таму думкі мае звязаныя з Беларусю, і, безумоўна, калі будзе магчымасць нармальна жыць у нашай краіне, калі яна будзе вольная, калі мы ўсе разам зробім яе вольнай, я хацеў бы жыць у Беларусі. Ну так, як магчымасць будзе, то вернемся усе, але пакуль што я думаю, што і будучы за мяжой можна шмат рабіць добрага для Беларусі, у прыватнасці таксама, калі тэлевядоўца гаворыць праўдзівыя навіны для гледачоў, гэта ўжо вельмі важная справа. І напрыканцы пытання,
Як лічыце, на Беларусі пераможа добро або зло? Абавязкова пераможа добро, сумневу тут ніякага няма. Пытанне ў тым, колькі зло яшчэ будзе трываць. І гэта пытанне, якое залежыць у прынцыпе ад усіх нас, але прызнаем шчыра, перадусім залежыць ад людзей, якія жывуць у Беларусі цяпер. Таму што, як вядомая таксама фраза, ўсё, што неабходна для перамогі зла, каб добрыя людзі нічога не рабілі. Гэта, зрэшты, акурат такі пасыл да таго, што хрысціянам не трэба ісці ў палітыку. Ну, татальны такі абсурд. І я веру, малюся, спадзяюся, у нейкай ступені працую для таго, каб наша краіна ўсё ж такі пазбавілася такой цемры, гэтага зла савецкага. Бо, бачыце, мы не разлічыліся з Савецкім Саюзам, і многія рэчы вось у гэтай лукашызі таксама людзі стараліся не заўважаць. Ну, падумаеш, там чырвона-зялёны сцяг савецкі, там, ну, расстрэльвалі там пад чырвоным сцягам савецкім у Курапатах. Ну і што тут гэты чырвона-зялёны сцяг, па сутнасці, спадкаемца таго чырвонага. Не мае значэння, ўсё гэта, падумаеш, там вуліцы Леніна, помнікі Леніна каля кожнага амаль касцёла ў Беларусі стаяць, бо на цэнтральных плошчах. Гэта ўсё неяк у Беларусі стараліся неяк замоўчваць, не звяртаць увагі, часам нават і мы, хрысціяне, там, замест таго, каб звярнуць увагу на праблемы беларускія, вось як вы узгадвалі, звярталі увагу на нейкія абстрактныя заходнія праблемы, напрыклад, грамадства спажывецтва. Но ў Беларусі, не ведаю, якое грамадства спажывецтва, адзін з найбяднейшых, на жаль, еўрапейскіх народаў, людзі ад першага да першага жывуць. І падсумоўваючы, веру ў лепшае, спадзяемся на лепшае, Бог ёсць нашай надзеяй. Я таксама веру ў лепшае, веру ў перамогу добра, і мы, хрысціяне, не маем права думаць інакш. Добро абавязкова пераможа. Але, сябры, закатывайце рукавы, пачынайце працаваць для хвалы Божай, для добра Беларусі. І напрыканцы скажу, калі хтось яшчэ не падпісаны на гэты канал, падпісывайцеся, стаўце падабайкі, пакідайце свае каментары, рабіце таксама спасылку на спонсорства і станавіцеся спонсорамі гэтага канала, і гэта будзе дапамагаць каналу развівацца і будзе з кожным разам станавіцца якасць відэа лепшым. Не толькі гук будзе палепшацца, спадзяюся, на гэты раз гук добры, але таксама і карцінка відэа будзе таксама у будучым лепшым. Падтрымоўвайце і разам будзем рабіць добро. Вітаўт, вялікі дзякуй вам за гэтую размову. З намі быў, сябры, спадар Вітаўт Сіўчык, тэлевідоўца канала Белсат, хрысціянін, католік, ну і я, ксёндз Вячаслаў Бароў. Ойча, дзякую вам таксама вялікі за запрашэнне і таксама далучаюся да гэтага закліка. Калі ласка, падтрымоўвайце ксёндза Вячаслава, падпісвайцеся. Магу пахваліцца ў нейкай ступені, што я адзін з першых падпісантаў быў яшчэ, калі блог толькі пачынаўся. Таму пашыраем каталіцкасць, хрысціянскасць, пашыраем любоў да айчыны, любоў да добра. З намі праўда і Бог. Жыве Беларусь, да новых спатканняў.